размножайтесь и заполняйте землю. У нас только что скончились занятки по религии. Таточка, привітання! Мамочка, привітання! Ти знов займаєшся йогою? Гэта небяспечна. Сынок, и лепить не снилась нога, и тут у Кати справила. Иди туда. Мамочка, а збаўця кажа, прыйдзіце да мяне ўсе стомленыя і спрацаваныя, і я дам вам сілы. Ты вось-вось першая зорачка зязяе, раствор, каляды. Послушайся. Не задача. Я верю у бабушку, силу досягнения сучасности. Сестричка, ти ж і так вельми пригожа. Навошта пагані свой твар? Что ты разумеешь? Ха! Я карыстаюся новыми косметичными распрацоўками. Распрацоўками. Пойдем лепей со мной в костел. Збаўца скоро народится. Костюм? Что я там забылася? Памятаю, что бабуля туды ходила. Ну гэта ж адсталасць ад жыцця. Усё лепшае, браток, гэта новае. І навука, і тэхналогіі, і касметыка. І наогул зараз новы стыль жыцця. Браток, не ведаў, у каго ты такі? Але у цябе скажоны светапогляд. Я табе гэта кажу, як твой старэйшы брат. Ты верыш у Бога усемагутнага, але дзе ён? Я веру ва ўсемагутнасць тэхналогій. У цябе скажоны светапогляд. Чаму скажоны? Глядите, я принес оплатки. Зараз усе христиане, таточка, чуешь? Усе христиане будут делиться этим символом Иисуса Христа. Ходи, сынок, ходи, ходи, ходи. Сёння ні ў якім разе нельга згуляць 0-0. Нельга. Мы бачылі гульню на 0-0. У галандцаў каманда хоць і маладая, але добра бягучая. У гэтай гульні ключавым момантам будзе той, хто заб'е першым. Чуеш, сынок? Чым тэлевізор табе не Бог?
А правда, жонка, сын каже, каляда ж? Не по-божому гэтаму і не по-людскому. Сын Божий нараджаецца і прыходзіць у кожную сям'ю, і мы яго прымем. Дзеці, хадзіце, будзем дзяліцца аплаткамі. Вялікае мы сустрэлі свята, няўмольны час збягае, як вада. Сястру віншуем з радасцю і брата. З днём нараджэння Господа Христа. Жадаем шчасця ўдосталь, мець ад Бога, каб ружы на шляху жыцця цвілі. І светлая, цудоўная дарога для кожнай адкрывалася сям'і. Каб усе сагрэлись Божай любоўю, каб міма абышло паціху зло, каб наракання ўласнаму здароўю ніколі ў паміну не было. Знаходзілись, каб мы у бясконцым русе, стары або занадта малады, каб усё для шчасця роднай Беларусі служылі справай Господу заўжды. Мы праслаўляем велічнасць Ісуса, імкнемся, каб народу дапамог. Для кожнага нарэшце беларуса ён стаў жаданы і любімы Бог.